Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, добрый вечер, дедуля добродей. Может, вы буслика бачили? Буслика? Зараз не, а трошки раней бачил. А поглядите, может, ён у вашем куфре сховался. А на что буслик у куфр будет лезти? Ну, поглядите, поглядите, дедуля. Ну-ка, не ласка, вот, гляди. Няма? А ты где он поделся? Ну, бегая недзе, а может, и за книжку сел. Наурадзе, бо ён со мной домовился сустрэцца. Тады почакай. Ой, а может, ён меня у дворы чакае, побегу туды. Сапраўды, где буслик? Ой, привітанне, дзядуля добрадзей. А вы Яну не бачылі? Вядома, бачыў. Прыходзіла, усюды цябе шукала. І пад сталом, і за камодам. Нават у мой куфэрак зазірнула. Але не знайшла і ў двор пабегла. У двор? Ага. Тады чаго я чакаю? Пабягу! Ой, і буслік пабег. Вы што-небудзь разумееце? У двары бусліка няма. Як няма? Так ён же толькі што ў двор пабег. Буслік быў тут? Ой, пабягу, можа, даганю. Яначка, можа, тут пачакаеш? Не, пабягу, буслік же там, буслік! Што гэта за гонкі сёння ў нашай калыханцы? Дзядуля добрадзей, Яны ў двары не было, яна не вярталася. Вярталася? Вунь, з таго боку прыбягала. Ой, з таго? А, напэўна, яна ля арэлі чакала, а я на футбольным полі быў. Тады пабягу да арэляў. Пачакай, сябар мой, а дзе вы дамовіліся сустрэцца? Нідзе. Сказалі, што сустрэнемся, і ўсё. А дзе дакладна? Вы не гаварылі? Не гаварылі. Вы дамовіліся сустрэцца у двары ці ў пакоі? Не ведаю. То, а ў які час вы дамаўляліся сустрэцца? Як, які? У вечары і ўсё. О, вечар зараз доўгі. І мне здаецца, я пачынаю разумець, чаму вы з Яначкай сустрэцца не можаце. А, чаму? Таму што я не вельмі хутка бегаю, не паспяваю за Янай. Не, буслічак, бегаеш ты добра, але вы з Яначкай дамовіліся аб сустрэчы не па правілах. Правда? Ага. Чакайце, я зараз за Янай збегаю, прывяду яе сюды, і вы нас, дзядулечка, навучыце, як правільна прызначаць сустрэчу. Буслік, вяртайся. Ой, буслічак, нарэшце я цябе дагнала. Мы, аказваецца, па крузе адзін за адным бегаем. Добра, сябры мае, што вы нарэшце сустрэліся. А вось паглядзіце, колькі часу вы згубілі, а? Правда, хутка вячэрні мультфільм глядзіць, а мы разам так і не пагулялі. А трэба было ўсяго толькі дамовіцца як след. Як? Навучыце нас хутчэй, каб болей такога не здарылася. Першае, на што вы забыліся, это прызначыць дакладны час. Трэба было дамовіцца пра сустрэчу а 7 гадзіне, а ці а палове 8, так? Всё правільна. І цяпер вы самі падкажыце, на што вы яшчэ забыліся. Здаецца, я ведаю. А я пакуль што не. Яна, гавары хутчэй. Мы дакладнае месца не абралі. Таму і бегалі. То ў двор, то з двара. То ў двор, то з двара. Сапраўды. Правільна заўважыла Яначка. І тады б мы сустрэліся і ўсё паспелі. Заўтра так і зробім. Ага, і заўсёды будзем так рабіць. Ніколі не будзем забывацца на гэтыя нескладаныя правілы і ніколі не разменемся. Ніколі. Ось і добра. А зараз, деточкі мае любыя кветачкі, гадзіннік мой падказвае, што час глядзець мультфільм. Мы ж не можам яго прапусціць, правда? Не можам. Куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі нас у казку.
Ну ось. А тепер, сябры мае, надышоў час для чаго? Для того, каб пачыстіць зубкі, памыць твары і класціся спаць. Вот, усё правильно. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.